День добрый, шановное господарство. От имя факультета журналистики, от имя декана факультета Беляева Алексея Викторовича, себе особисто, я рада вітать вас, удзельнікаў гэтага тыдня. Я думаю, что этот тыдзень даст свой плён, даст свой вынік, даст свои наступствы нашей сумеснай працы. Пытанню, я думаю, что вот першае пытанне, якое задалі яно, па сутнасці, і дзякую за яго, яно заўсёды вельмі надзённае падчас паступлення абітурыентаў. Вось то, што толькі што прайшла уступная кампанія, і за апошнія гады, з 2020 года пачынаючы, вы самі разумееце, па якой прычыне гэта самы высокі быў конкурс на журфак. І сярод іншых факультэтаў мы вылучыліся амаль што самым высокім конкурсам. Гэта больш за 30 абітурыентаў, якія не паступілі. Гэта лічыце больш за групу. Конкурс быў высокі, конкурс балаў, гэта ІЦ, гэта атэстаты і, канешне, унутраны іспыт. Унутраны іспыт, да чаго я гавару, гэта два экзамены сачынення і вуснае сумоі, тэсціраванне, якое складаецца з трох частак. Першае, гэта якраз партфоліо абітурыента, другое крытычнае пытанне, третье аналіз рускага і беларускага тэкстаў. І вось першае пытанне – гэта партфоліо, ацэнка, якая ставіцца до 10 балаў ацэньваецца. І якраз вось у склад партфоліо укладваюцца усе напрацоўкі абітурыента. І вось то, што заслугі у чым, яго публікацыі, яго перамогі, яго удзел якраз ляжыць на стале прыёмнай комиссии, трех членов комиссии, плюс незалежный присутный особа, якая призначена падчас экзамену, таким чынам 4, і яны ацэньваюць вось гэта партфоліо. Таму удзел у школе, у медыа-цэнтры, я думаю, бясспрэчна будзе ўлічаны падчас паступлення. На гэта ёсць магчымасці, і на гэта ёсць асобны раздзел падчас паступлення абітурыентаў. Дзякую.